У імя Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Христос, уставший з мертвых, больше не помирае, смерть уже не мае над ім улады. Аллилуйя. Падчас гэтай імшы молімся за памерлага Івана Куніцкага, просім, каб добры Бог прыняў яго ў сваё валадарства. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Боже, аднаві нас гаючай ласкай пасхальных таямніцаў, каб мы, адышоўшы ад зямной недасканаласці, сталі падобнымі да нашага Айца, які ў нябёсах. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні, калі адпусцілі Пятра і Яна, яны прыйшлі да сваіх і паведамілі, што сказалі ім першасвятары і старэйшыны. Калі іх выслухалі, узнялі разам голас да Бога і сказалі: «Валадару, Ты стварыў неба і зямлю, і мора, і ўсё, што ў іх. Ты праз Духа Святога вуснамі Айца нашага Давіда, слугі Твайго, сказаў: чаму бунтуюцца язычнікі і народы задумалі марнае? Паўсталі каралі зямныя, і валадары сабраліся разам супраць Пана і супраць памазаніка ягонага. Бо сапраўды сабраліся ў гэтым горадзе супраць святога слугі Твайго Езуса, якога Ты намасціў. Ірад і Понцій Пілат разам з язычнікамі і народам Ізраэля, каб учыніць тое, што Твая рука і воля Твая прадвызначыла. І цяпер, Пане, паглядзі на пагрозы іхнія, і дай слугам Тваім з усёй адвагаю вывяшчаць слова Тваё. Выцягні сваю руку дзеля аздараўлення, няхай стануцца знакі і цуды ў імя святога слугі Твайго Езуса. І калі памаліліся, затрыслася месца, на якім яны сабраліся, і ўсе напоўніліся Духам Святым і адважна абвяшчалі Божае Слова. Гэта Слова Божае. Шчаслівыя ўсе, хто паверыў Пану. Чаму бунтуюцца язычнікі, і народы задумалі марнае? Паўстаюць каралі зямлі, і сыходзяцца разам князі супраць Пана і памазаніка яго. Парвём іхнія кайданы і скінем з сябе іхняе ярмо. Шчаслівыя ўсе, хто паверыў Пану. Той, хто жыве ў нябёсах, пасмяецца. Пан будзе насміхацца з іх. Тады скажа ім у гневе сваім і спалохае іх сваёй лютасцю. Я намасціў караля майго на Сіёне, на святой гары маёй. Шчаслівыя ўсе, хто паверыў Пану. Абвяшчу пастанову Пана. Ён мне сказаў: «Ты сын мой, я цябе сёння нарадзіў. Прасіў мяне, і дам народы ў спадчыну табе, і межы зямлі ва ўладанне тваё. Ударыш іх жалезным кіем, разаб'еш іх, як посуд ганчара». Шчаслівыя ўсе, хто паверыў Пану. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Калі ж вы ўваскрэслі з Христом, шукайце таго, што ў вышынях, дзе Христос сядзіць праворуч Бога. Аллилуйя.
Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Быў сярод фарысеяў чалавек па імені Нікадэм, адзін з правадыроў юдэйскіх. Ён прыйшоў да Езуса ўначы і сказаў яму: «Рабі, мы ведаем, што ты прыйшоў ад Бога як настаўнік, бо ніхто не можа чыніць такіх цудаў, як ты чыніш, калі не будзе з ім Бога». Езус адказаў яму: «Сапраўды, сапраўды кажу табе, калі хто не народзіцца нанова, не можа ўбачыць Божага валадарства». Нікадэм кажа яму: «Як можа чалавек нарадзіцца, калі ён стары? Ці ж можа ён другі раз увайсці ва ўлонне маці сваёй і нарадзіцца?» Езус адказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу табе, калі хто не народзіцца з вады і духа, не можа ўвайсці ў Божае валадарства. Тое, што нарадзілася з цела, ёсць целам, а што нарадзілася з духа, ёсць духам. Не здзіўляйцеся таму, што я сказаў табе: трэба нарадзіцца нанова. Дух вее там, дзе хоча, і голас яго чуеш, але не ведаеш, адкуль прыходзіць і куды ідзе. Так ёсць з кожным, хто нарадзіўся ад духа». Гэта слова Пана. Прадставім добраму Богу нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў свету ў васкрасенне Хрыста і сведчыў аб яго перамозе. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі Мінска-Магілёўскай мітраполіі, азначаючы 35-ю гадавіну аднаўлення касцёльных структур на тэрыторыі нашай бацькаўшчыны. Цябе просім. Молімся за памерлага Івана, каб пасля цярпенняў зямнога жыцця Бог адарыў яго радасцю вечнага прабывання ў небе. Цябе просім. Молімся за медыкаў, каб у хворых яны бачылі церпячага Хрыста і аказвалі ім патрэбную дапамогу. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб Хрыстос дазволіў нам калісьці прабываць разам з ім у яго валадарстве хвалы. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Пане наш Божа, прымі, просім, дары святкуючага касцёла, якому Ты падараваў вялікую велікодную радасць, і прывядзі яго да вечнага шчасця ў небе. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі,
а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Праз яго сыны святла нараджаюцца для вечнага жыцця, а для вернікаў адчыняюцца брамы валадарства нябеснага. Ён сваёю смерцю перамог нашую смерць, а яго з мёртвых паўстанне стала задаткам нашага ўваскрашэння. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хор анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юсафам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугу Твайго Івана, якога Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь яму, які стаў праз хрост падобным у смерці да Твайго Сына, таксама ўдзельнічаць у яго ўваскрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юсафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: «Ойча наш». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя,
дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную. Прыйшоў Езус і стаў пасярод вучняў сваіх і сказаў ім: «Супакой вам, алелюя».
Молімся. Пане наш Боже, глянь ласкава на народ Твой, які Ты аднавіў сакраментамі вечнага жыцця і прывядзе яго да хвалебнага ўваскрашэння. Праз Хрыста, Пана нашага. Святы Арханёле Міхале, Пан з вамі. Няхай вас благаславіць і сцеражэ, захавае ад усялякага зла Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста.